24 кастрычніка субота. На традыцыйны марш у сталіцы выйшлі жанчыны. За свабодную Беларусь адбыліся акцыі і ў шэрагу іншых гарадоў ды краінаў. Пра галоўныя падзеі дня распавядзем у аб'ектыве. Я Юлія Лабанова. Вітаю, пачынаем. Я юрист, и я пришла, потому что правовой беспредел, который сейчас происходит, это все, это пропасть. Я певица, и я хочу, чтобы голос мой звучал для свободной Беларуси. Розныя прафесіі, адзіная мэта. Мірнае шэсце беларускіх жанчын. Адкрыта супраць уладаў. Выказванні бюджэтнікаў, не зважаючы на пагрозу звальнення. У меня семья, и я хочу счастливое, свободное будущее своим детям. І рэакцыі сілавікоў на адкрытыя звароты. В рядах сотрудников имеется определенный раскол, потому что многие просто уже устали ходить по улицам. Колонна з плакатамі, сцягамі, кветкамі і бел-чырвонымі парасонамі. У Менскую горадні адбыліся жаночыя шэсці. Традыцыйны суботні марш у сталіцы сабраў некалькі сотняў удзельніц. Сёння яны рэпрэзентавалі свае прафесіі. Затрыманымі ж паводле праваабарончага цэнтру «Вясна» аказаліся прыблізна 20 асобаў. Больш распавядзе Анастасія Русецкая. Горды жаночы марш прафесіяў. Пад такой назвай напярэдадні народнага ультыматуму адбылася суботняя акцыя жанчын у сталіцы. Некалькі сотень удзельніц, традыцыйна з кветкамі, бела-чырвонымі парасонамі, а цяпер і апалым лісцем у руках рушылі ад вуліцы Першамайскай у кірунку плошчы Перамогі. Я працую настаўнікам, да? Я настаўнік. І калі не падабаецца тое, што я кажу, то нам кажуць, калі ласка, вас ніхто тут не трымае. Пішыце заяву на звальненне і да пабачэння. Ніхто нікога не цэніць. А я хочу, каб у нашай новай Беларусі ценили каждого человека. Я юрист, и я пришла, потому что правовой беспредел, который сейчас происходит, это все, это пропасть, это тупик. Поэтому надо бороться и надо уже побеждать, потому что с каждым днем страна катится не весь куда. И общество не может управляться дубинками. Я певица, и я хочу, чтобы голос мой звучал для свободной Беларуси, для свободной Беларуси. И так символично, что все наши голоса были украдены. И хочется, чтобы каждый наш голос все-таки обрел силу, и мы наконец-то стали свободными. Па праспекце Незалежнасці калона дайшла да Акадэміі навук, адкуль зноў вярнулася на плошчу Якуба Коласа. У адрас дзяржаўных журналістаў, якія здымалі акцыю, людзі выгуквалі «Ганьба БТ». А на падтрыманне абвешчанага страйку скандавалі «Забастоўка». Мы спыталі удзельніц маршу, ці далучацца яны да агульнанацыянальнага страйку. Я учитель, я буду дежурить на коридоре в подобающей одежде. В этом плане, чтобы все видели. Я працую прыватным, калі гэта было дзяржаўнае, то канешне. Але прыватна, што ведаю, што мяне чакаюць, і гэта будзе залежыць ад таго, якой пазіцыі будуць прытрымлівацца бацькі тых вучняў, якіх я вучу. Я фрилансер, поэтому мне это легко сделать. Я просто закончила все свои заказы и не брала новых на ближайшие 2 недели. То есть это будет как бы отпуск. В принципе, урон для страны они не получат, мои налоги. И, возможно, это, конечно, как слону дробина, но если нас будет таких много, это уже существенно. Затрыманняў падчас акцыі не было, хаця бусікі з сілавікамі ездзілі за калоннай. А вось да пачатку маршу непадалёк ад месца збору на скрыжаванні Бранявога завулка і вуліцы Бядулі затрымалі 2 жанчын, якія ішлі пад бела-чырвонымі парасонамі. Затрымлівалі і пасля маршу. Паводле праваабаронцаў у спісе затрыманых мінімум 10 асобаў. Жаночы марш адбыўся сёння і ў горадні. Некалькі дзесяткаў жанчын гулялі па цэнтры гораду. Затрыманняў не было. Анастасія Русецкая, Белсат. Жыве Беларусь! Медыкі, навукоўцы, пенсіянеры. Выказваць пратэст пачынаюць прафесійныя сацыяльныя групы, якія раней пераважна трымаліся здаля ад палітыкі. Чаму бюджэтнікі больш не баяцца выступаць публічна і ці ўплываюць іхныя звароты на прадстаўнікоў улады, распавядзе Александр Папко. Позвы ў пракуратуру атрымалі 16 віцебскіх медыкаў. На мінулым тыдні яны апублікавалі відэазварот да народу і ўладаў Беларусі. Повлияет ли она как-то на мои взгляды? Ни в коем случае.
я и дальше буду продолжать заниматься этим делом, которое я считаю правым. Я не думаю, что кто-то из моих коллег также поменяют свои взгляды после всего этого. И считаю, что любой силовой метод, который сейчас применяется против кого-либо, он имеет обратный эффект. На позвах подпіс прокурора Віцебску Юрія Романовскага ў відэазвароце медыкі патрабавалі раскрыць статыстыку смяротнасці ад COVID-19 і пакараць сілавікоў, якія катавалі людзей. Мы устали. Мы устали от унизительного отношения, от оскорблений в свой адрес, от вранья с экрана государственных телеканалов. Відэазварот да ўладаў на гэтым тыдні запісалі асобна дактары горадні. Медыкі таксама запісалі зварот на падтрыманне страйкоўцаў, хаця самі яны застануцца на працоўных месцах, каб ратаваць людскія жыцці. Таксама за 7 апошніх дзён дактары Беларусі адрасавалі ўладам 2 адкрытыя лісты. Была беседа с главным врачом. Он обратил внимание на то, что у меня семья, и мне надо вести себя, наверное, осторожнее. На что им ответил, что я именно так себя веду, потому что у меня семья. И я хочу счастливое, свободное будущее своим детям. Супраць беззаконня сілавікоў ды за правядзенне новых выбараў выступаюць не толькі дактары Беларусі, але і навукоўцы ды спартоўцы. Раней з палітычнымі патрабаваннямі гэтыя прафесійныя групы супольна не выступалі. Меркаванне найбольш актыўнай, разумнай часткі, кемлівай часткі гэтых супольнасцяў. І гэта безумоўна ўплывае і на астатніх таксама, на тую пакуль пасіўную частку грамадства ў цэлым і вось гэтых прафесійных супольнасцяў. Да грамадскага пратэсту далучыліся нават асобныя сілавікі. Міліцыянты, якія нядаўна звольніліся з палітычных меркаванняў, стварылі ініцыятыву «Біла-Айпол». Яе мэта – абараніць сумленных міліцыянтаў ад ціску начальства и створить профсоюз. Очень многие приказы, которые дает руководство, дается устно. А этому сотруднику необходимо фальсифицировать материалы административные, письменные. И все эти документы все равно останутся. Я надеюсь, что вот именно создание профсоюзов, осветление это все, то есть в средствах массовой информации, в телеграм-каналах, в инстаграмах, происходящего в стране, сможет хоть как-то их, не знаю, действительно определенную часть перевести на нашу сторону. Шэсці, у якіх бяруць удзел больш за 100 тысяч асобаў, штотыдзень адбываюцца ў Менску са жніўня. Як яны паўплывалі на міліцыянтаў? В рядах сотрудников имеется определенный раскол, потому что многие просто уже устали ходить по улицам, нести службу, грубо говоря, с 22 июля в усиленном варианте. И я не думаю, что они сейчас объединяются вокруг Лукашенко. Многие, насколько нам известно, против всего того, что происходит сейчас в стране. Пратэсты сысці ў адстаўку Лукашэнку пакуль не прымусілі, але паволі разгойдваюць уладную вертыкаль, мяркуе філосаф Владимир Мацкевич. Здымаць флагі, сцягі, замалёўваць муралы там і так далее, не бачыць пратэсту, схавацца, засунуць галаву як страусу ў пясок, каб не бачыць, не ведаць, да, нібыта гэтага няма. Гэта сведчыць проста пра разгубленасць і фрустрацыю. Ад ідэі правесці ў нядзелю 300-тысячны мітынг сваіх прыхільнікаў улады нечакана адмовіліся. Тым часам апазіцыйна настаўленыя беларусы заўтра ідуць на чарговае 11-е з ліку 6. Патрабаванне ранейшае – спыніць гвалт сілавікоў, выпусціць палітвязняў і правесці новыя выбары. Александр Попко, Белсад. Міністэрства надзвычайных сітуацыяў выдала дазвол беларускай АЭС на энергетычны пуск першага энергаблоку. Пра гэта паведаміла інфармацыйнае агенцтва «Белта» са спасылкаю на адмысловае падраздзяленне Дзяржатамнагляду. Энергетычны пуск – адзін з этапаў увядзення ў эксплуатацыю блоку атамнай станцыі. Пасля яго адбудзецца доследна-прамысловая эксплуатацыя. Дзяржатамнагляд адзначае, што перад выдачай ліцэнзіі на эксплуатацыю маюць адбыцца грамадскія слуханні. Іх мэта давесці да грамадства інфармацыю пра вынікі экспертызы бяспекі, а таксама ацэнку, наколькі энергаблок адпавядае ліцэнзійным патрабаванням. Атамную электрастанцыю ў Астраўцы будуе расійская дзяржаўная кампанія «Росатом» за кошт крэдыту Расіі. Тэрміны запуску першага энергаблоку ўжо некалькі разоў пераносілі.
Першапачаткова запуск планавалі на 2018 год, цяпер тэрміны перасунулі на першы квартал 2021. Шэраг эколагаў, а таксама афіцыйная Вільня выступаюць супраць запуску Астравецкай АЭС, заяўляючы пра яе небяспеку. Упершыню з 10 чэрвеня колькасць новых выпадкаў каранавіруса цягам сотняў перавысіла 8 сотняў. Міністэрства аховы здароўя паведаміла пра 811 новых інфікаваных у Беларусі. Агулам колькасць афіцыйна пацверджаных выпадкаў каранавіруснай інфекцыі ў нашай краіне амаль дасягнула 92 тысяч асобаў. Сёння прызналі 4 новыя смерці ад ковіду-19. Больш за 500 хворых вылікаваліся. У свеце колькасць людзей, якім дыягнаставалі каранавірус, паводле звестак універсітэту Джонса Хопкінса, перавысіла 42 мільёны. У Злучаных Штатаў, якія утрымліваюць першае месца ў колькасці інфікаваных, цягам сотняў зарэгістравалі больш як 83 тысячы новых выпадкаў хваробы. У суседняй Польшчы каранавірусам заразіўся прэзідэнт Анджэй Дуда. Паводле інфармацыі канцылярыі прэзідэнта, ён пачуваецца нармальна. Гонар Вілейшчыны – гістарычна-культурная каштоўнасць Беларусі. Капліца, збудаваная ў 18 стагоддзі ў вёсцы Ручыца, да нашага часу заставалася напамінам пра славуты род князёў агінскіх. Аднак літаральна днямі помнік разбурыўся. Чаму капліцу не ўдалося захаваць, незважаючы на намаганні мясцовых актывістаў, Алена Дубовік. Вёска Ручыца з 1738 была шараговым маёнткам князёў агінскіх. Цяпер ад месца, дзе магчыма пісаліся паланэзы вядомага кампазітара, засталіся толькі падмурак ад млына і 2 каплічкі. Капліцы агінскага адныя з самых старых пабудоваў на тэрыторыі Вілейскага раёну. Яны ўнесеныя ў спіс гістарычна-культурных каштоўнасцяў, але гэта ніяк не ўратавала помнікі ад разбурэння. Адна разбурылася некалькі дзён таму. Пры гэтым пытанні рэстаўрацыі ды стварэння вакол капліцаў ахоўнай зоны актывісты падымалі не раз і сваімі сіламі спрабавалі захаваць помнікі. Суполка таварыства аховы помнікаў паставіла вось гэтыя рыштаванні, каб абараніць капліцу ад снега і дожджу, каб не залівалася, яна не разбуралася. Мы пісалі скаргі ў розныя інстанцыі. Апошнія лісты, якія мы дасылалі, гэта быў 2019 год, калі нам адказалі, што капліца знаходзіцца ў задавальняльным стане. На гэтых фота відаць стан архітэктурнага помніку летась. Вялейскі райвыканкам заявіў, што аб'ект не ў крытычным стане, а захады для яго захавання робяцца штогод. Вось часткі мы бачым разбуранай капліцы са старой цэглай 18 стагоддзя. У таварыстве аховы помнікаў адзначаюць асаблівую культурніцкую каштоўнасць пабудоваў і спадзяюцца, што захады для захавання другой капліцы будуць прынятыя тэрмінова. Я думаю, што больш зараз шансаў захаваць яе, адрэстаўраваць, чым тая, которую мы бачылі разбураную. І я думаю, што вілейскім уладам і наогул Міністэрству культуры трэба прымаць меры хутка, пакуль я не напаткаў лёс, як і той першай каплічкі. І я думаю, што яны б уже даўно, напэўна, палеглі, каб не было вось гэтых рыштаванняў, которые грамадскасць паставіла. У вялейскім райвыканкамі каментаваць сітуацыю адмовіліся. А Белсат акрэдытаваны ў вуліцы Беларусі? Але скажыце, калі ласка, ці плануецца аднаўленне гэтых каплічак? Безумоўна. Некалькі дзён таму сіламі райвыканкаму цэглу ад разбуранай капліцы прыбралі і павезлі на захоўванне. Але ў таварыстве аховы помнікаў кажуць, што цэгла ўжо не моцная і аднаўленне помніку запатрабуе сур'ёзных выдаткаў. Надо будет сейчас вызвать специалистов, архитекторов, чтобы оценили состояние элементов, которые остались. Они являются сейчас аварийными, могут они до весны достать или нет. Надо принять срочные меры по их, возможно, укреплению. Наш райисполком и культура, возможно, не сможет оплатить полностью все расходы. Надо искать будет спонсоров. И спонсоров довольно сильных. Наш тэлеканал працягне сачыць за лёсам капліцаў агінскага. Алена Дубовік, Белсат. Беларусы замежжа супраць дыктатуры. З такім пасылам і на падтрыманне пратэстоўцаў у нашай краіне адбыліся акцыі ў Дусельдорфе і Франкфурце, у блізкім Кіеве і ў далёкім ад нас Токі. Пра салідарнасць без межаў коротка, без каментара. Лукашенко на Джині! Лукашенко на Джині! Живе Білорусь! Живе Білорусь!
аб'ектыве на гэтым усё. Сачыце за навінамі таксама ў нашым тэлеграм-канале Белсат. Далей у эфіры гумарыстычная праграма «Вечаровы шпіль». Пажартуем, між іншага, пра апошнюю параною Александра Лукашэнкі і пральём святло на тое, што схаваў Юры Дудзь падчас інтэрв'ю з нехта. А ўжо заўтра разам будзем сачыць за апошнім днём народнага ультыматуму для ўладаў. У эфіры жывыя ўключэнні з вуліц беларускіх гарадоў, каментары палітычных экспертаў, інтэрв'ю з прадстаўнікамі каардынацыйнай рады. Пачатак о 14 гадзіне. Заставайцеся разам з намі.